18 ліпеня, чацвер, Белсат Зум у эфіры. З вами Віталь Бабін. Вітаю спадарства, цягам 25 хвілінаў. Размаўляем з экспертамі, да і разам шукаем адказы на актуальныя пытанні. Пачынаем. Польскі шантаж не пройдзе, ім давядзецца з намі размаўляць. Як новапрызначаны міністр Рыжанкоў пагражае Варшаве і адначасова прагназуе турыстычны фурор з бязвізам. Навошта трэба было дазваляць бязвізавы заезд, ведаючы, што на гэта ніяк не адрэагуюць краіны Еўрапейскага звязу? Крэмль пракаментаваў лукашэнкаўскі бязвіз. Крысціна Рыхтер пайшла з пасады дарадцы Ціханаўскай у прававых пытаннях. На інае месца прыйшоў Лявон Марозаў. Хто ён і якія першыя крокі плануе зрабіць? Варшава чакае ад Лукашэнкі, цытата, першага рэальнага кроку. Прэс-сакратар МЗС Польшы Павел Вронскі нагадаў патрабаванні сваёй краіны выдача забойцы польскага жаўнера і спынення гібриднай агрэсіі на мяжы. Вронскі дадаў, што вядомая таксама і пазіцыя Польшчы адносна палітвязняў Беларусі, у тым ліку Анджэя Пачобута. Гэтыя заявы прагучалі ў адказ на словы новага лукашэнкаўскага міністра замежных справаў. У інтэрв'ю міністру інфармацыі Марату Маркаву Максім Рыжанкоў выказаў упэўненасць, што Варшаве ў выніку ўсё ж давядзецца ўзаемадзейнічаць з рэжымам Лукашэнкі. Маўляў, Рыжанкоў асабіста ездзіў у Кітай і там патлумачыў сітуацыю на мяжы. Прэтэнзіі ж на адрес рэжыму ў Беларусі міністр інфармацыі назваў палітычнымі і неабгрунтаванымі. З намі на сувязі Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету «Лідар НАУ». Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю. Уласна, Максім Рыжанкоў распавядае, якую ласку зрабіў рэжым, прадставіўшы бязвіз 35 краінам Еўропы і адначасова з тым крытыкуе Варшаву, кажа пра тое, што палякам усё адно давядзецца размаўляць з рэжымам у Беларусі. Чаму, спадар Павел, Максім Рыжанкоў так упэўнены ў гэтым і ці ёсць нейкія метады ўздзеяць на Варшаву ў рэжыма, каб сапраўды Польша пачала нейкія размовы з Лукашэнкам? Ну, па-першае, гэта старыя песні аб галоўным, старыя песні о главным. Гэты бязвіз ужо ўводзіўся, пазней адмяняўся, пазней часткова ўводзіўся ў адносінах да суседніх краінаў. Так што тут нічога новага Рыжанкоў, як міністр замежных спраў Лукашэнкі, не прапанаваў. Нема інструментаў ціску на Польшу у рэжыму Лукашэнкі і у Рыжанкова. Гэта ўсё блеф. Трэба адзначыць, што чым больш будзе казаць прадстаўнік рэжыму аб тым, што нічога ціскам у іх не атрымаецца, тым больш гэта азначае, што ціск працуе. І ціск працуе, бо той факт, што быў прыпынены рух на чыгуначным пагранічным пераходзе ў Малашэвічах, пазней быў прыпынены рух у Казловічах, Кукурыкі, Большегрузы, калі не змаглі афармляцца своечасова. Гэта ўсё дэманстрацыя сілы якраз-такі з польскага боку, які прадэклараваў палітычна, інфармацыйна, публічна свой ультыматум Лукашэнку аб том, што ён павінен зрабіць. Гэта першае, спыніць міграцыйны крызіс штучна, які быў арганізаваны рэжымам Лукашэнкі, колькі б Рыжанкоў не сцвярджаў іншае, менавіта штучна арганізаваны з 2021 года, і гэта ведаюць усе дакладна спецыялісты, якія займаюцца міграцыйнымі пытаннямі дзесяцігоддзямі і апошнія гады. Гэта другое, вызваліць палітычных зняволеных, у тым ліку і Анджэя Пачобута, што дамагаецца польскі бок, і выдаць таго злачынцу, які забіў польскага жаўнера. І, дарэчы, яшчэ 25 раненых польскіх жаўнераў, якія займаліся і займаюцца аховай дзяржаўнай мяжы з Беларусю. Таму гэты ультыматум быў выказаны. Рыжанкоў кажа, што ціскам нічога не атрымаецца, але ён якраз-такі разумее рэальнае развіццё падзей. Калі не, я думаю, што варта яму пра гэта сказаць, што той санкцыйны пакет, які быў прыняты, да якое зараз шмат увагі з пункту гледжання вось гэтых пытанняў, звязаных з аўтамабілямі беларускай рэгістрацыі, але ён уздзейнічае вельмі моцна на эканамічную сістэму рэжыму Лукашэнкі. Тыя санкцыі, якія ўвойдуць у жыццё з 1 кастрычніка, яны сапраўды будуць вельмі моцнымі. Паглядзіце на рэакцыю віцэ-прэм'ера Лукашэнкі Пархомчыка, які учора фактычна эмацыйна пачаў рэагаваць, што яны робяць. Яны забараняюць экспарт нашых трактароў на еўрапейскі рынок. Мы будзем думаць аб захадах у адказ.
Таму з аднаго боку Рыжынкоў крычыць: мы тут адкрыты, мы наадварот будзем ствараць пазітыўную атмасферу. Гэта ўсё зразумела, што фальш, гэта ўсё інфармацыйна-прапагандысцкая гульня. З іншага боку, рэальна паглядзець, што кажа Пархомчык. Ён разумее, да чаго гэта можа прывесці. А гэта прывесці можа да наступнага, што, напрыклад, з Беларусі з 1 кастрычніка будзе забаронены экспорт у Еўрапейскі Саюз сырой нафты, якую рэжым мог пастаўляць. Дарэчы, ён пастаўляў сваю, расійскую перарабляў у нафтапрадукты. Будзе забаронены пастаўкі алмазаў і золата, які перапрадаваў рэжым Лукашэнкі расійскіх алмазаў і золата. Гэта праца гомельскага завода, адпаведнага, які шмат на гэтым зарабляў. Гэта забарона продажы торфу. Гэта наша нацыянальнае багацце, якое прадаваў рэжым Лукашэнкі на десяткі мільёнаў долараў апошнім часам, у тым ліку на еўрапейскі рынок. Гэта пластмаса, гэта пластык, гэта тыя прадпрыемствы, якія з'яўляюцца валаваствараючымі прадпрыемствамі для рэжыму Лукашэнкі. Трэба паглядзець яшчэ на мэблю, тое, што было апублікавана апошнім часам, як галоўнымі пакупнікамі былі Германія і Польша. Гэта картон, гэта папера. І гэта шмат іншых тавараў, які ўжо не можна будзе пастаўляць з Беларусі. Але важна таксама разумець і пра імпорт, што шмат завозілася на тэрыторыю Беларусі у інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Калі ў Беларусі тавары можна ўвозіць, а ў Расійскую Федэрацыю нельга, бо дзейнічалі санкцыі. Так вось, адбылася гарманізацыя. Напрыклад, нельга будзе купляць у Беларусь абсталявання для металаапрацоўкі, дрэваапрацоўкі. Немагчыма будзе купляць грузавыя аўтамабілі, бо мазамі і камазамі ўсе пытанні не закрыеш. Немагчыма будзе купляць таксама трактары, які вытворчасцю не займаецца Беларусь. Ну, джандзіры. Все, хто займаецца сельскай гаспадаркай, ведае, колькі джандзіраў было закуплена ў Беларусі, у тым ліку куплялася ў Расійскую Федэрацыю. А галоўнае, гэта запчасткі для гэтых трактароў. Камбайны. Ну, одна справа займацца зборам ураджаю на Палессі камбайнах, вытворчасці гомсельмаша, а іншая справа, калі гэта джондзіраўскія камбайны. Так што запчасткі таксама немагчыма будзе купіць. І гэта шмат іншых відаў тавараў. Гэта тое, што адбудзецца з 1 кастрычніка. І Рыжынкоў, калі гэта не ведае, а хутчэй за ўсё ведае, менавіта таму і лемантуе, што ціскам нічога не атрымаецца. Але ўмовы пастаўлены, яны павінны іх выканаць, альбо інакш ціск будзе павялічвацца. Разам з тым у Дзярждуме Расіі ўжо адрэагавалі на ўвядзенне бязвізу, заявіўшы, што няма ніякага сакрэту, што Беларусь хоча наладзіць адносіны з Захадам, але калі еўразвяз ніякім чынам не адрэагуе вось на ўвядзенне гэтага бязвізавага рэжыму, то і няма, в прынцыпе, ніякага сэнса было яго ўводзіць, спадар Павел. Ці гэты бязвізавы рэжым стане толькі першай ластаўкай саступак афіцыйнага Менску краінам Захаду? Это не пытанне саступак, гэта зноў жа такі прапагандысцкая інфармацыйная гульня, разлічаная на беларускую аўдыторыю і штосьці прадэманстраваць Захаду. Захад, наадварот, не хоча, каб грамадзяне заходніх краінаў прыязджалі ў Беларусь, бо там небяспечна, бо шмат сядзіць у турмах. Калі мы паглядзім, што 3 ці 4 грамадзян Польшчы ўжо асуджаны за нібыта шпіянаж ці іншую дзейнасць на тэрыторыі Беларусі, і таксама грамадзяне Літвы, таксама грамадзяне Латвіі. Грамадзянін Літвы памёр у турме ў беларускай. Таму гэта ўсё сведчанне таго, што урады заходніх краін наадварот не рэкамендуюць грамадзянам сваіх краін ездзіць у Беларусь, бо Беларусь на сённяшні дзень пад уладай Лукашэнкі, рэжыму Лукашэнкі, з'яўляецца небяспечнай краінай. І менавіта так яна мае такую катэгорыю ва ўспрыняцці пры турыстычных ці іншых паездках. Што тычыцца прапановы Рыжынкова? Ну што ж, гэта нічога новага, але я думаю, што варта скарыстацца можа некаторым замежным грамадзянам і наведаць Беларусь, праваабаронцам ці журналістам. Ну хтосьці мне скажа, ну трэба ж акрэдытацыя. Так, згодна, я ўсё ж таки працаваў у прэс-цэнтры МЗС і ведаю, як адбываецца працэдура акрэдытацыі, але не абавязкова заяўляць, што ты з'яўляешься замежным журналістам. Я ведаю шмат журналістаў, якія хацелі бы наведаць Беларусь, але не атрымаюць такой акрэдытацыі. Можна проста паехаць як турыст, калі Рыжынкоў запрасіў, і наведаць могілкі тых забітых рэжымам Лукашэнкі беларусаў, наведаць могілкі Трайкоўскага, можа могілкі Бандарэнкі, іншых закатаваных рэжымам Лукашэнкі, Пушкіна і гэтак далей.
прыйсці да Акрэсціна, там ускласці кветкі, наведаць курапаты, ускласці кветкі, зрабіць гэтага ўсё здымкі, можа сустрэцца з сем'ямі палітзнявольных, зразумела, калі ім гэта бяспечна, і пазней зрабіць аб гэтым рэпартажы. Бо Лукашенко і Рыжынкоў запрасілі, да, калі ласка, можаце прыязджаць. Я не думаю, што тут трэба ўсе варыянты магчымых мэтаў наведвання замежнымі грамадзянамі Беларусі трэба раскрываць, але мы бачым, што Рыжынкоў, ён сапраўды такі актыўны чалавек. Ён вельмі амбіцыёзны, ён гатовы бегчы наперадзе цялегі, вось як паравоз, можа наперадзе паравоза ён гатовы бегчы. Але вось мне здаецца, што ўжо прыстарэлы дзед, параноік Лукашенко уже згубіў хватку, бо ён не зразумеў, што такім чынам Рыжынкоў яго падставіў, бо гэта рашэнне было прынята на працягу аднаго дня. Яно не было запланавана загадзя. Гэта менавіта ініцыятыва новага міністра замежных спраў Лукашэнкі Рыжынкова, які вырашыў, а давайте мы Захаду тут зробім такі вось крок насустрач. Але гэты крок насустрач можа спрацаваць у іншым кірунку. Ну але ж ужо безвіз аб'яўлены, яго ніхто адмяняць, я думаю, не будзе. Так што варта было бы некаторым замежнікам сапраўды скарыстацца і расказаць аб тым, што дзеецца ў Беларусі. Але як, на ваш погляд, Максім Рыжынкоў пераканаў Лукашэнку увесці гэты бязвізавы рэжым? Ці сапраўды Лукашенко у дадзеную хвіліну знаходзіцца не ў вельмі добрых стасунках з Крамлём, з Владзімірам Пуціным, бо бачым, што у тых жа ж Z-пабліках пачалося абмеркаванне асобы Лукашэнкі і саміх беларусаў, што, маўляў, яны здраднікі, адвялі войскі ад мяжы з Украінай. Што ўвогуле адбываецца, на ваш погляд? Я думаю, што Лукашенко не зразумеў, што сёння гэты крок з боку яго рэжыму не будзе мець ніякай рэакцыі з боку заходніх партнёраў. Гэта абсалютна не мае сэнсу з пункту гледжання ўспрыняцця самого рэжыму Лукашэнкі. Гэта яму пераканаў Рыжынкоў, які накіраваў адпаведную дакладную запіску. І ён гэта купіў. Я кажу, ну просто уже губляе хватку Лукашенко. Ён не разумее, можа, нейкія моманты у адносінах з Еўропай. Бо на сённяшні дзень, калі ўвогуле казаць пра адносіны да Лукашэнкі, усе адназначна кажуць, яго справа скончана. Яго ўжо не ўспрымаюць і не ўспрымуць ніколі. Гэта абсалютна адназначны месседж, які мы чуем у міністэрствах замежных спраў Польшы, Літвы, Латвіі, Эстоніі, іншых заходніх краін. Калі хтосьці і чакае штосьці, то толькі канкрэтных рукаў. А канкрэтныя рукі – гэта вызваліць усіх палітзняволеных, гэта спыніць дапамогу ў агрэсіі Расіі супраць Украіны, гэта спыніць міграцыйную вайну, а не расказваць байкі. Паедзьце, паглядзіце, а дзе ж вы там знойдзеце падрыхтоўку гэтых нелегальных мігрантаў. Просто спыніце ніводнага нелегальнага мігранта, як гэта было до 2021 года. За год колькі было там? 10, 15, 20 асобаў спрабавала нелегальна перасекчы мяжу паміж Беларусю і Польшай. А зараз у дзень нават менш за 60 не падае. Ўсё ж такі гэта лічба даволі значная. Таму калі гэта будзе абнулено, ну калі ласка, калі мы кажам пра самалёт Ryanair, то трэба правесці следства, пакараць вінаватых. Ну вось тады, калі гэтыя крокі будуць зроблены і будзе забяспечаны дэмакратычныя магчымасці правядзення выбараў, ну тады можна размаўляць з Лукашэнкам. А пра што з ім размаўляць? Але на сённяшні дзень гэтую гульню прапанаваў яму Рыжынкоў, Лукашэнку. Лукашенко гэта схапіў. Ён таксама пачаў гандлявацца з Кітаем, сам Лукашенко. Мы бачым, што пасля прыняцця рэжыму Лукашэнкі у Шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва гэта неадназначна ўспрымаецца і ў Расійскай Федэрацыі. Мы бачым, што адбываюцца вайсковыя вучэнні беларуска-кітайскія на тэрыторыі Беларусі з 18 па 19. Мы бачым, што Лукашенко пад ціскам Кітая. І таксама не выключаю, што па прапанове адной з заходніх краін, я магу думаць, што гэта Францыя, вырашыў зрабіць такі крок, адвесці войскі ад мяжы з Украіны. Нават Хрэнін не чакаў, што такое будзе развіццё падзеяў, калі Лукашенко прыехаў на мяжу і даў загад адвесці войскі. Усё гэта неадназначна ўспрымаецца ў Крамлі, а можа адназначна крытычна і негатыўна. Таму было прынята рашэнне даць сігналы Лукашэнку, накіраваць
4 расійскіх дроны-камікадзе у паветраную прастору Беларусі, якія даляталі до Віцебска, до Магілёва, недалёка Бабруйска. Адзін з іх просто зваліўся і адбыўся выбух 55 кіламетраў ад Бабруйска, над Хойнікамі, над Нароўляў. Гэта ўсё вельмі дакладныя месаджы Пуціну, што прабачце, ад Пуціна Лукашэнку, што гаспадар сядзіць у Крамлі і толькі паспрабуй ад мяне адвярнуцца. Гэта таксама Z-каналы, пра якія вы узгадалі, якія фактычна ўжо пачалі атакаваць Лукашэнку. Таму Лукашенко ў нядзелю ці ў суботу ён сказаў: нам вельмі трэба сустрэцца з Пуціным. Но штосьці не бачна, чтобы у іх была тэлефонная размова, штосьці не бачна, што ён рыхтаваўся бы ў Маскву. Ну, можа, такая сустрэча адбудзецца, але гэта размова будзе адной з самых складаных за апошнія гады для Лукашэнкі з Пуціным. Бо ў Пуціна ёсць дакладныя мэты, ён дакладна бачыць ролю Лукашэнкі, і калі Лукашенко не будзе выконваць гэтых задач, у яго будуць праблемы. Дарэчы, Лукашенко павінен не забываць, што яшчэ 2025 год набліжаецца, так званыя выбары. І на каго будзе ставіць Расія, і што будзе рабіць Расія ўнутры Беларусі, Лукашенко пра гэта павінен памятаць. Ён сам давёў сабе да гэтай сітуацыі, да вельмі крытычнай сітуацыі. Будзем сачыць за падзеямі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Кадровыя змены ў офісе Святланы Ціхановскай. Пасаду дарадцы ў прававых пытаннях цяпер займае юрыст Лявон Марозаў. Ён прыйшоў на змену Крысціне Рыхтер, якая сама прапанавала ягоную кандыдатуру. Новаму чальцу офісу Лявону Марозаву 36 гадоў. Ён юрыст, родам з Клімавічаў на Магілёўшчыне. Раней працаваў у праваабарончых і грамадскіх арганізацыях Беларусі, дзеяў як эксперт у правах чалавека ў Ліване, Зімбабве, Філіпінах і краінах Еўразвязу. Крысціна Рыхтер працавала на пасадзе дарадцы ў правовых пытаннях з канца 2022 года, агулам у офісе цягам 3 гадоў. Сярод дзейных абавязкаў была і каардынацыя працы ў прыцягненні да адказнасці асобаў, датычных да парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі. Прычынаю сыходу з пасады ў каментары выданню «Зеркала» яна назвала стомленасць. Найбліжэйшым часам Крысціна Рыхтер плануе адпачыць і больш часу бавіць з сям'ёю. Ну і, уласна, Лявон Марозаў, дарадца Святланы Ціхановскай у правовых пытаннях, з намі ўжо на відэасувязі. Спадар Лявон, вітаю вас. Доброе утро, добрый день. У вашай біяграфіі ёсць такі факт, што ў 2016 годзе вас звольнілі з МІДСО, і дзе вы працавалі выкладчыкам менавіта па палітычнай справе. Пра якую справу тут вядзецца гаворка? Да, все верно. Был такой период в моей жизни. Я работал преподавателем, старшим преподавателем кафедры международного права. И после того, как в университете изменилась администрация, пришел Князев, такой ректор из КГБ, вы наверняка знаете, а за ним пришел или пришла Елена Довгань, которая сейчас, кстати, является спецдокладчиком ООН по односторонним санкциям. И вот именно она пришла в один день и сказала, что, к сожалению или к радости, мне нет места в университете. Все произошло довольно банально. Я читал много лекций по темам, которые не были в программе, о смертной казни, о правах ЛГБТК плюс сообщества. И мне в какой-то момент сказали, первое, убрать место работы из Фейсбука, что меня удивило. Я убрал. А второе, я начал эти лекции проводить вне стен университета, что, очевидно, тоже не понравилось, когда на первый из них пришло около 140 человек. И после этого мне сказали, что вы же понимаете, с вами контракт мы не продлим. Хотя удивительно. Цяпер вы ў офісе Святланы Ціхановскай. Чаму пагадзіліся, уласна, працаваць у гэтай структуры? Я, как и многие белорусы, смотрел, наверное, за тем, чем занимается офис, и в том числе на те достижения, которые совершает Светлана. У меня есть личный, наверное, даже не интерес, есть огромное уважение к Светлане, как к выбранному президенту. И мы с ней встречались до этого на мероприятиях не раз, и я увидел лидера, я увидел человека, с которым мне бы хотелось построить новую страну или новую Беларусь. Или помочь ей чем-то, если я могу. Поступило такое предложение, я небольшое количество времени подумал и согласился.
З іншага боку, бачимо, што зараз ёсць крызіс у шэрагах дэмакратычных сілаў. Бачым і так у тым ліку і ў крызіс сярод тых пытанняў, якія спрабуе офіс дэмакратычнай лідаркі развязаць на міжнароднай арэне. Закрываюцца зараз межы. Беларусаў на беларускіх нумарах, напрыклад, не пускаюць у краіны Балтыі. А што мы бачым? Адзін дарадца ў офісе Ціханаўскай змяняецца на іншага дарадцу. Што б вы на гэта адказалі? Я бы не стал акцентировать внимание на кризис только условно в Беларуси или белорусский кризис. Если мы возьмем вообще мировую политику и что сейчас происходит в мире, то кризис происходит везде, давайте быть честными. Что касается ситуации, про которую вы говорите, Беларусь и закрытие границ, это политика, которая началась не вчера. Она началась после 2020 года, и пакеты санкций принимались и принимаются. И то, что мы сейчас видим, это 8-й пакет санкций, который в первую очередь направлен, конечно же, на режим Лукашенко. Так получилось, что некоторые из стран сейчас в буквальном смысле распространили эти санкции на всех белорусов. У офиса в этом плане, конечно же, есть позиция. Мы боремся за права белорусов и свободных белорусов. И, конечно же, мы хотим, чтобы у них было право доступа посещать Европейский Союз, как это и предусмотрено европейскими ценностями. Мы, конечно же, поднимаем эти вопросы на всех международных встречах и работаем над этим. Я думаю, что результаты скоро будут. Конкретно вы на своей посаде, что паспрабуеце зрабіць у першую чаргу, каб развязаць гэтае пытанне? Конкретно мне интересно с точки зрения права, это, конечно, резолюция, на которую ссылаются прибалтийские страны, в частности Латвия. Мне кажется, что уже сам документ предусматривает право въезда белорусам на своих автомобилях, даже с белорусскими номерами, у тех, у кого есть виза или ВНЖ, он уже дает это право. Мы сейчас работаем по вопросу, наверное, о трактовке этого документа на национальном уровне. Мне кажется, что ситуацию можно переломить. Ваша папярэдніца Крысціна Рыхтар у тым ліку займалася пытаннямі прыцягнення датычных да рэпрэсіяў у Беларусі, асобаў да адказнасці. Ці ў вас ёсць нейкі план, каб працягнуць гэтую справу і зрабіць яе эфектыўнай? Конечно. Кристина делала огромную работу. К сожалению, по определенным причинам иногда нельзя все публично сказать, что было сделано, и какие-то результаты. Но поверьте, это огромная работа. Я со своей стороны и вместе с командой мы продолжим работу по международной ответственности за преступления, условно, против человечности и вообще за международное преступление. В том числе давайте не забывать о универсальной юрисдикции, давайте не забывать о внутренних процессах иллюстрации. И, конечно же, в общих чертах можно сказать, что мы работаем с Международным судом ООН и Международным уголовным судом. Эта работа, безусловно, будет продолжаться, потому что, как мы видим, режим Лукашенко не изменил свою политику с точки зрения прав человека, а наоборот, ситуация в стране еще ухудшается. Ці проста беларусы могуць нейкім чынам, калі сутыкнуцца з нейкімі юрыдычнымі праблемамі, звярнуцца непасрэдна да вас ці да вашай каманды, каб развязаць гэтыя праблемы, ці трэба прайсці нейкую іншую працэдуру і звяртацца да нейкіх прававых ініцыятываў, там, праваабарончых арганізацый, ці непасрэдна можна да вашай каманды гэта зрабіць? Я думаю, что обратиться можно, конечно же, ко всем, но в том числе, как человек новый, я сейчас понимаю, насколько офис открыт. На нашем сайте есть данные мои и команды, куда граждане Республики Беларусь могут написать свои обращения и спросить или попросить помощи, что мы, в принципе, и делаем. Вы сейчас могли видеть кейс Максима, которого задержали в Армении, по которому вы делали репортаж не так давно, его удачном освобождении, к чему приложил руку в том числе и офис Тихановской и Светлана. Безусловно, в экстренных моментах мы и помогаем, и движемся в этом направлении. Условно, в Польше мы и дальше занимаемся вопросом легализации, вопросом проездных документов и много чем другим. Да, безусловно. И, конечно же, есть большое количество
количество профессиональных правозащитников, которые работают в этом направлении. Простым белорусам, мне не очень нравится слово «простым», мне кажется, просто белорусам, я бы посоветовал в самом начале, или первое, это беречь себя с точки зрения безопасности. И, конечно же, не стесняться просить помощи, если это действительно необходимо. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Чыноўнікі не паспелі разабрацца з наступствамі непагадзі на Гомельшчыне, як стыхія абрынулася на Менск. Сталіцу Беларусі накрыла сапраўдная летняя залева. Пад ваду сышлі цэлыя вуліцы, а разам з імі і аўты. Затапіла Камароўку, станцыі метро «Парк Чалюскінцаў», Пушкінская, ды не толькі. Далей глядзім без каментара. На гэтым у нас усе навіны. Глядзіце нас у будні адразу пасля выдання аб'ектыву, зазірайце ў нашы сацыяльныя сеткі, там інфармацыі яшчэ больш. Я ж развітваюся з вамі да хуткай сустрэчы заўтра.